Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. Інвестыцыі ў будучыню. Маштабны спартыўны комплекс будуюць у Лоеве. Таленты Беларусі, будучыня краіны. У Гомелі адбыўся абласны этап рэспубліканскага фестывалю. Дзеці малююць радзіму. Гомельскія першакласнікі атрымалі унікальныя размалёўкі. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Спорт – фундамент для здаровага і актыўнага жыцця. Гомельшчына паслядоўна паляпшае ўмовы для заняткаў фізічнай культурай і спортам. Адна з такіх ініцыятыў – маштабная рэканструкцыя цэнтральнага стадыёна ў Лоеве. На яго месцы ў наступным годзе з'явіцца новы спартыўны комплекс. Падрабязнасці далей у сюжэце. Реконструкция центрального стадиона у Лоеве вышла на финишную прамую. Там, где зусім недавно было простое футбольное поле, як чакаецца, до лета наступного года з'явіцца сучасны, шматфункцыянальны спартыўны комплекс. Для района с насельніцтвом 11 тысяч гэта сапраўды доўгачаканая падзея. Для Лоева это довольно значимый объект. Такого масштаба здесь, конечно, не было. При вводе его в эксплуатацию дети района будут очень рады, так же, как и появятся новые места тренеров и откроются новые отделения вида спорта, такой как футбол. Акрамя футбольного поля проектом прадугледжаны лёгкаатлетычныя дорожки, сектор для скачкоў, пляцоўкі для баскетбола и волейбола, зона для воркауту, а таксама хоккейная коробка. Асобны будынак адведзены под администрацыйна-бытавы сектор и тренажерную залу. На данный момент выполнено устройство основания под футбольное поле. На этом футбольном поле будет устроено синтетическое покрытие искусственное. На этом же футбольном поле на данный момент уже подготовлены два легкоатлетических ядра. На одном будет площадка для прыжков, на втором будет площадка для комбинированных видов спорта, это волейбол и баскетбол. На данный момент ведется устройство административно-бытового здания этого стадиона, ведется устройство новой хоккейной коробки и подготавливается площадка под воркаут. Таким чынам, Лоев набудзе не проста стадыён, а сапраўдны цэнтр спартыўнага жыцця, які дапаможа выхоўваць новыя таленты і стане пляцоўкай для правядзення маштабных спаборніцтваў. Дар'я Дрожжа, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Рэканструкцыю зараз праходзіць яшчэ адзін сацыяльны аб'ект, што знаходзіцца на кантролі ў старшыні аблвыканкама Івана Крупко. На пляцоўцы ўваравіцкага пансіяната «Лугавы» штодня працуе каля 70 чалавек. Іх задача – палепшыць умовы для 130 пражываючых. Галоўныя змены тычацца будаўніцтва сучаснага харчаблока і пераходных галерэй паміж карпусамі. На сегодняшний день готовность объекта на 70%. Планируемая сдача объекта на начало 2026 года. Гэтая рэканструкцыя – доўгачаканая падзея для установы. Калі стары харчаблок быў разлічаны ўсяго на 35 чалавек і людзям даводзілася есці ў 4 змены, то новая з умяшчальнасцю 70 месцаў дазволіць скараціць гэты працэс удвая. На сегодняшний день наши пансионаты очень востребованы. Наша главная задача – это создать максимально комфортные условия для жизни наших проживающих. Уникальность заключается в том, что нашим проживающим не нужно будет по улице проходить, чтобы осуществить прием пищи. Вторая уникальность этого проекта, что как только открывается наш новый пищеблок, автоматически существующий пищеблок становится тоже на реконструкцию. Завяршэнне будаўніцтва новага харчаблока плануецца на пачатак 2026 года. Пасля гэтага плануецца пераўтварэнне старога будынка. Там з'явяцца працоўныя майстэрні і памяшканні для заняткаў па інтарэсах. Да іншых тэм. Пачулі гучны шум, а пасля ўбачылі загінуўшых жывёл. На ферме ў Калінкавіцкім раёне загінулі 14 быкоў. Яны знаходзіліся ў загоне і зачапілі апору, праз якую праходзіла лінія электраперадачы. Пракуратура забяспечыла спагнанне шкоды з вінаватых асоб. Гэта больш за 11 тысяч рублёў. Храналогія здарэння ў наступным матэрыяле. Гэта быў звычайны летні працоўны дзень. Работнікі фермы займаліся сваімі службовымі справамі. Як кажуць, нічога не прадвяшчала бяды, але нечакана пачуўся шум, прадвеснік бяды.
Здесь животноводы, я управлялись, чистили кормовой стол, где-то что-то подбрасывали. Ну, буквально на минут 5 отошли в сторону, слышим такой, здесь в этом загоне роу раздался, крик такие животных. Мы бегом развернулись сюда, подошли, лежат 14 голов. Ну, сразу мы не посчитали, конечно, глянули, лежит скот. Калі разделились, провода на іх лежать. Ферма пабудаваная яшчэ ў сярэдзіне мінулага стагоддзя. Пасля рэарганізацыі гаспадаркі 5 гадоў таму яна была далучана да іншага сельгаспрадпрыемства. І, на жаль, да новага гаспадара перайшла з невырашанымі праблемамі. Лініі электраперадач праходзілі прама над жывёламі. Трагедыя магла здарыцца ў любы момант. Энерганагляд неаднаразова накіроўваў скаргі. Безвынікова парушэнні так і не ліквідавалі. Зараз лініі абясточаны. Яны, дарэчы, выкарыстоўваліся для забеспячэння фермы водой з мясцовай свідравіны. Своими силами тут закопали столбы, чтобы эту линию сделать в обход Кошары. До этой линии на балансе находится РЭС, мы не можем эти работы проводить дальше. У нас в РЭС написано 2 письма, там, чтобы официально обесточенное, письмо для официального обесточивания этих линий Л1 и Л2. И второе письмо написали, чтобы это самое запитать это самое артскважину от линии Л2 напрямую. Вінаватых у няшчасным выпадку гаспадарцы прыцягнулі да адказнасці. Пад гарачую руку трапілі 9 чалавек. Але пасля праверкі пракуратуры высветлілася, большасць супрацоўнікаў пацярпелі незаконна. Прокурором района незаконный приказ был отменен, и денежные средства в сумме более 4,5 тысяч рублей были возвращены работникам. В последующем на основании постановления прокурора района о привлечении к материальной ответственности виновные должностные лица, в том числе руководитель хозяйства, были привлечены к материальной ответственности на сумму более 11 тысяч рублей, которые взысканы. На прадпрыемстве запэўніваюць, інцыдэнт ім паслужыць урокам. І ў будучыні будзе зроблены максімум, каб пазбегнуць гібелі жывёл. Пракуратура ў сваю чаргу трымае пытанне на асаблівым кантролі. Дмітрий Котаў, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель», Калинковицкий район. У Гомелі адбылася справаздачна-выбарная канферэнцыя абласной арганізацыі Беларускага саюза журналістаў. Прадстаўнікі медыасферы вобласці абмеркавалі актуальнае пытанне і тэму падрыхтоўкі да з'езда беларускіх журналістаў. На пасяджэнні таксама былі ўнесены прапановы па правядзенні трэнінгаў з блогерамі для вывучэння алгарытмаў платформаў сацыяльных сетак. Старшыня Беларускага саюза журналістаў Андрэй Крывашеяў агучыў парадак будучага юбілейнага з'езда БСЖ, які адбудзецца ў Мінску. У ліку асноўных тэм рэалізацыя палажэнняў дырэктывы нумар 12, падрыхтоўка якасных і кваліфікаваных кадраў для СМІ, укараненне сучасных інфармацыйных тэхналогій у працу журналіста. Журналисты Гомельской области на самом деле находятся в авангарде и на передовой информационной войны. Об этом мы сегодня говорили на областной конференции, потому что здесь, рядом с вами, в непосредственной близости идут боевые действия крупного регионального масштаба. Мы отмечаем и стремительный рост компетенции, вообще уровня журналистики в Гомельской области. Очень здорово, что все региональные редакции районного уровня сегодня уже тоже мультимедийны. Напрыканцы сустрэчы ўзнагародзілі пераможцаў творчага конкурсу «Залатое пяро» і ўручылі членскія білеты і значкі новым членам арганізацыі. На Гомельшчыне сёння выбіралі студэнта года 2025. За ганаровае званне змагаліся 7 таленавітых і амбіцыйных канкурсантаў, якія сталі пераможцамі адборачных этапаў у сваіх ВНУ. Каб выйсці на сцэну, канкурсантам трэба было выканаць 5 заданняў. Першая – візітоўка. Удзельнікі ладзілі самапрэзентацыю ва ўласным стылі. Брутальна і з гумарам, кранальна і пяшчотна. Далей віктарына на веданне гісторыі, творчае выступленне і конкурс відэаролікаў. Апошняе испытанне – абарона праектаў, якія канкурсанты рэалізавалі ў стенах сваіх ВНУ альбо толькі плануюць. Ребята все разные, интересные. Более того, у нас 4 девчонки, 3 мальчишки сегодня. Это вообще просто отрывное, мне кажется, мероприятие. Ну а мы, как БРСМ, должны этим помогать нашим ребятам это сделать. И сегодня вот именно вот это мероприятие дано для того, чтобы помочь ребятам раскрыться. А представляете, какие они будут крутыми, когда вернутся к себе в университеты, какие они будут знаменитыми, популярными. И более того, будут дальше передавать свой опыт участия в этом конкурсе.
А хто ўсё ж такі атрымаў самую высокую адзнаку журы, глядзіце ў нашых наступных выпусках навінаў. Меладычная флейта, чароўны вакал і нават эквілібрыстыка. Абласны тур рэспубліканскага фестывалю «Таленты Беларусі. Будучыня краіны» прайшоў у Гомелі. Яго ўдзельнікі – стыпендыяты спецыяльнага фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі. З юнымі артыстамі пазнаёміліся нашы карэспандэнты. Уменне трымаць баланс на вышыні 3,5 метраў над зямлёй гледачам прадэманстраваў Арсеній Арцюшка. Выхаванец студыі цыркавога мастацтва на фестываль прыехаў з Мазыра. Цуды эквілібрыстыкі – не першае яго захапленне. Раней хлопец займаўся паветранай гімнастыкай. Агульны вопыт выступленняў – 11 гадоў. Надо всегда быть в фокусе, всегда быть готовым. Нравится сам процесс, разные жанры, много различных направлений и как бы никогда не скучаешь. Являюсь обладателем специальной премии по поддержке талантливой молодежи. И это меня, конечно, стимулирует работать дальше, покорять какие-то новые вершины. Творчыя, амбіцыёзныя і выключна таленавітыя. Удзельнікі фестывалю – дзеці і маладыя педагогі з розных куткоў Гомельшчыны, ад пачынаючых выканаўцаў да лідараў калектываў. Усе яны стыпендыяты прэзідэнцкага фонду па падтрымцы таленавітай моладзі. Очень ответственное звание, но заставляет все время держать эту высокую планку, конечно, бесспорно, совершенствуется, и это с одной стороны. А с другой стороны, будучи уже стипендиатом неоднократно, я ощущала все это время поддержку со стороны фонда и со стороны государства в своей деятельности профессиональной. С музыкой я решила связать свою жизнь, потому что в детстве мама мне показала известного пианиста запись выступления. Мне безумно понравилось, и я поняла, что это то, чем я хочу заниматься. Поддерживая то, что мой педагог рядом и выступает со мной на одной сцене. У зале поўны аншлаг і крыкі «Брава». Праграма выступленняў насычаная і яскравая. Ад фартэпіяннай музыкі да баяну і харавых спеваў. Раскрываючы грані талентаў, больш як 20 выступленняў суправаджаў Нацыянальны акадэмічны аркестр сімфанічнай і эстраднай музыкі Рэспублікі Беларусь імя Фінберга. Унікальны фестываль прымеркаваны да 30-годдзя спецфонду прэзідэнта па падтрымцы таленавітай моладзі. Усяго ў Гомельскай вобласці лаўрэатамі сталі больш як 500 пераможцаў міжнародных і рэспубліканскіх конкурсаў. Для новага пакалення гэта магутны стымул шукаць сябе ў мастацтве і годна прадстаўляць радзіму на сусветным узроўні. Гомельская земля всегда славилась своими талантами и очень известными музыкантами, художниками и вообще в целом любыми представителями сферы культуры. Этот проект очень серьезный, и цель его направлена в принципе как в поддержке уже состоявшейся талантливой молодежи, так и в поиске то, что называется, новых имен. Я думаю, что все участники проекта получат максимальное удовольствие и, конечно, самый неоценимый опыт. Культурны фестываль працягнецца па 3 снежня і ўсяго прадугледжвае правядзенне 7 канцэртаў па ўсёй краіне. Лепшыя нумары ўпрыгожаць фінальны гала-канцэрт у Палацы Рэспублікі. Алеся Заяц, Ольга Коновалова, Александр Чернышевич, телерадиокомпания «Гомель». Праграма радыё Гомель ФМ «Парад планеты» адзначана ў намінацыі «Лепшы музычны праект» на першай нацыянальнай прэміі «Радыё Трыумф». Конкурс сабраў звыш 200 заявак на ўдзел. У выніку адбора спаборнічалі 37 радыёпраграм. Пераможцаў абралі ў 17 намінацыях. Адзначылі як маладыя галасы, так і масцітых радыйшчыкаў. Дыплом лаўрэата ў намінацыі «Лепшы музычны праект» атрымала радыё Гомель ФМ. Праект «Парад планеты» для эфіру рыхтуе і вядзе Алеся Василькова. Сегодня в Дворце Республики состоялась первая национальная премия «Радио Триумф». И я очень горжусь, что мой проект «Парад планеты» попал в номинацию «Лучший музыкальный проект». Меня переполняют эмоции, невероятные ощущения. Конечно, спасибо большое жюри, что высоко оценили мою работу. Телерадиокомпании «Гомель» спасибо огромное. Ну и, конечно, радио «Гомель ФМ». Все скажет музыка. Урачыстасці з цырымоніяй узнагароджання прайшлі ў вялікай зале Палаца Рэспублікі. Гледачоў і ўдзельнікаў прэміі здзіўлялі святочным канцэртам, фотазонамі і інтэрактыўнымі пляцоўкамі. Тэлеверсію глядзіце сёння ў 22:10 на тэлеканале «Беларусь-1».
Роднае слова – прастора прафесійнага развіцця. У Гомельскім дзяржаўным універсітэце імя Францыска Скарыны адбылася вялікая сустрэча педагогаў, навукоўцаў і студэнтаў. Нагодай стала выданне спецыяльнага выпуска рэспубліканскага часопіса. Тэматычны нумар прымеркаваны да 90-годдзя філалагічнага факультэта ГДУ. Ён падрыхтаваны ў супольнасці з філолагамі Гомельшчыны, чый лёс звязаны з гісторыяй універсітэта. Аўтары прадставілі шырокую панараму актуальных даследаванняў і метадычных распрацовак. Менавіта з філолагамі Гомельшчыны рэдакцыю часопіса звязваюць плённыя стасункі. Усе яркія аўтары, навукоўцы філалагічнага факультэта Гомельскага дзяржаўнага універсітэта імя Францыска Скарыны – гэта добрыя, сталыя, даўнія аўтары. У гэтым нумеры прадстаўлены матэрыялы, якія напісаны або выкладчыкамі, якія сёння працуюць на факультэце, або настаўнікамі, якія прадставілі свае метадычныя распрацоўкі, ці выпускнікамі, якія працуюць у іншых навучальных, адукацыйных, навуковых установах. Рэдактары роднага слова спадзяюцца, што новы нумар паспрыяе сувязі паміж рознымі пакаленнямі беларускіх філолагаў. Не толькі навучыцца маляваць, але і даведацца больш пра нашу радзіму. Сумесная акцыя грамадскага аб'яднання «Белая Русь» і тэлерадыёкампаніі «Гомель» працягваецца. Сёння 26 першакласнікаў Гомельскай пачатковай школы нумар 68 «Атіква» атрымалі ў падарунак унікальныя размалёўкі. Дзяржаўныя сімвалы і адметныя асаблівасці нашай краіны. На адкрытым уроку ў інтэрактыўнай форме школьнікам расказалі пра іх сэнс і выяву, а затым прапанавалі тое, што так любяць усе дзеці – маляваць. Познается мир всегда в игре, и именно через эмоциональный фонд, когда получаешь хорошие эмоции, когда у тебя все хорошо получается, оно же лучше запоминается, и гордость за свои успехи. Поэтому пусть маленькие наши детки будут гордиться своими успехами и гордиться своей родиной. Гэтыя унікальныя размалёўкі – інтэрактыўныя дапаможнікі, распрацаваныя для знаёмства з галоўнымі сімваламі нашай краіны. Каля 14 тысяч экземпляраў атрымалі першакласнікі па ўсёй Гомельскай вобласці. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Масціч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Минске задержана 23-летняя уроженка Гомельщины, подозреваемая в серии мошенничеств. Известно, что летом она привлекалась к уголовной ответственности за невозврат долга и была приговорена к 180 часам общественных работ. В ноябре в отношении девушки был составлен административный протокол за неоплату посуточной аренды квартиры в столичном жилом комплексе. Судом ей назначен штраф в размере 20 базовых величин. В настоящее время в отношении фигурантки возбуждены 2 уголовных дела. Она арестована. В милицию также поступила информация о том, что девушка без оплаты пользовалась услугами в сфере красоты, не оплачивала арендное жилье, такси и танцевальную студию, предоставляла поддельные чеки. Проверки по данным фактам продолжаются. В Калинковичах мужчина похитил мебель с террасы одного из городских кафе. Пропали садовое кресло и стол, предназначенный для отдыха посетителей. Правоохранители изучили записи камер видеонаблюдения и провели оперативно-розыскные мероприятия. Установлено, что к пропаже причастен ранее судимый житель района. В темное время суток он приезжал к заведению на велосипеде и с его помощью увозил имущество. Для того, чтобы пропажи не так сильно были заметны, брал по одной вещи за раз. Похищенное складировал в подвальном помещении, а после продал. В отношении нарушителя возбуждено уголовное дело. Валютно-обменная операция в Гомеле закончилась вызовом милиции и назначением технической экспертизы документов. Инцидент произошел в одном из банков областного центра. Мужчина передал кассиру для обмена на белорусские рубли, доллары и евро. В подлинности одной из купюр сотрудница банка усомнилась, а женщина нажала тревожную кнопку. Эксперты из Гомеля установили факт подделки евро второй серии «Европа». Исследуемый денежный билет был изготовлен не предприятием, осуществляющим производство продукции данного вида.
Нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования стало причиной пожара в Речицком районе. Возгорание в жилом доме произошло в поселке Гагали. В результате повреждена кровля и имущество внутри дома. Рассматриваемая версия причины пожара – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. Уважаемые зрители, соблюдайте правила безопасности, предпринимайте меры по предотвращению пожаров. Установите в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который вовремя предупредит о возникновении пожара и тем самым спасет вашу жизнь. С начала года в Гомельской области благодаря сработке АПИ спасено 17 человек, 4 из которых – дети. Не обошлось без пожара и в Гомеле по улице Войсковой загорелся металлический вагончик. В результате уничтожено имущество внутри. Вероятная причина произошедшего – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я, Ирина Гладченко, благодарю за внимание. И вновь победа у «Металлурга». Второй матч полесской мини-серии сценарно сильно отличался от первого. Повторное дерби прошло с небольшим количеством по-настоящему опасных моментов. Но «Металлург» смог выжать из своих шансов чуть больше. Единственную шайбу, которая в итоге оказалась победной, хозяева организовали на 14-й минуте. Забил Козячий. Оставшаяся часть матча прошла в попытках гомельчан отквитать пропущенную шайбу. А «Волки» примерно с середины встречи перестроились на контратакующую игру. Свои команды здорово выручали оба голкипера, из-за которых матч пришел к минимальной победе «Металлурга». Сергей Большаков, к слову, сделал 22 сейва и третий раз в сезоне сыграл на 0. В Минске стартовал международный турнир по плаванию «Кубок сильнейших спортсменов». На соревнования заявилось около 500 участников из 11 стран – Беларуси, Армении, Азербайджана, Туркменистана, Таджикистана, Узбекистана, Венгрии, ЮАР, Китая, России и Казахстана. В числе спортсменов – лидеры нашей национальной команды – Илья Шиманович, Анастасия Шкурдай и Алина Змушко. Кубок сильнейших спортсменов по плаванию продлится по 23 ноября. В общей сложности участники разыграют 46 комплектов наград. Сборная Беларуси вернулась в первую сотню в рейтинге Международной федерации футбола. После двух ничьих на финише отборочного турнира чемпионата мира с датчанами и греками команда Карлоса Алоса поднялась на 4 позиции и находится на 99-м месте. В этом году сборная Беларуси провела 10 матчей. Белорусские футболисты одержали 3 победы в товарищеских встречах над сборными Таджикистана, Азербайджана и Казахстана, а также уступили в домашнем спарринге россиянам. В квалификационной группе С мирового первенства белорусы сумели добыть только 2 очка, а в 4 поединках проиграли. Белорусские легкоатлеты завоевали еще 4 медали на Дефлимпийских играх в Японии. Александр Майстренко выиграл серебро в тройном прыжке, а Роман Гралько стал бронзовым призером. В этом же виде программы среди женщин Диана Барсукова заняла 3-е место. Кроме того, Александр Черняк финишировал 3-м в беге на 1500 метров.